Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і у нас трошки змрочная гульня. І так, гэта у нас The Taumaturg, выбачайце, я его Траўматоргам называю, бо толькі так я могу прачытаць і запомніць гэтую назву, таму што дыслектычны мозг, на жаль, не заўсёды добра працуе. Так, спадзяюся, я тут усё наладзіла, таму што гэта не першы раз, калі я намагаюся запісаць гэту гульню, но былі праблемы з гукам. У катсцэнах адсутнічала агучка. Я вось ради цікавосткі, саму гульня будзе на ангельскай мове, а вось агучка на польскай. Тут асабліва у нас выбару не мае. Гэта свеженькая у нас такая даволі гульня. Я трошки гуляла у демку, мне спадабалася, хоць я не прайшла, я забыла просто-напросто. І вось я спадзяюся, што з гульнёй у нас так не будзе. І гэта у нас гульня будзе па пятнічкам, то бок вось напрыканцы тыдня, калі ўжо праца сканчваецца, вы вось можете сесці, паглядзець. Не ведаю, мне пакуль дае трошки такія вайбы звышнатуральнага, штосьці каля гэтага. Вось. Пішыце ў каментарах, хто глядзеў звышнатуральна, колькі нас тут старых людзей. Вось. Дарэчы, гульня ў мяне падчас, калі я зампампавала, абнаўлялася, тому, магчыма, нейкі тут касякі ўжо будуць штосьці падпраўленыя. Карацей, паглядзім. У нас вось якраз таки тут падпісана, што гэта за версія. Так што давайте. Новая гульня. Так. Ага, вось нам якраз таки граць, што траўмата – гэта слова з грэчаскай мовы, якое абазначае цуд. І якраз таки у нас ёсць варианты таўматургі або тэмпермансеры, яны якраз таки могуць вось гэтым неяк гэта ўсё сабе вот эту таўму падпарадковваць. І якраз таки яны так, тут задаецца пытанне, ці яны доктары для нашай душы. І якраз таки у нас могуць нават нарадзіцца таўматургі без вось гэтага адчування. Катсцэна пашла. Гэта добра. Od lat widuję cię tylko w snach. Ostatnio coraz częściej. Wiem, że to ty, ale nie rozpoznaję już twojej twarzy. Nie wiem, czy bym cię poznała, gdybym cię teraz zobaczyła. Mam nadzieję, że twój stan nie pogorszył się znacząco, od kiedy pisałeś do mnie ostatnim razem. Ciężko mi wyobrazić sobie koszmar, jaki musisz przeżywać. Pamiętaj, że nie jesteś sam. Jestem pewna, że nasz ojciec zgodziłby się pomóc, gdybyś tylko się do niego o taką pomoc zwrócił. Uspokajam, że na razie nic mu nie wspominałam o twoich poszukiwaniach i o twoim zdrowiu, tak jak prosiłeś. Nie wie, co zamierzasz i Bóg mi świadkiem. Ode mnie się tego nie dowie. Wiem, że uważasz, że pomóc może ci tylko cud. Ale tacy wędrowni cudotwórcy, kaznodzieje i ludowi mistycy często wykorzystują ludzi w ciężkim stanie, szukających pomocy, zdesperowanych.
Mam nadzieję, że ten, do którego zmierzasz, pomoże ci uspokoić umysł. Ale jeżeli tak się nie stanie, pamiętaj, że w końcu znajdziemy sposób, żeby ci pomóc. To, że nie widzimy go teraz, nie znaczy, że w ogóle nie istnieje. Daj znać, jak tylko tam dotrzesz. Chcę wiedzieć, że jesteś bezpieczny. Ściskam cię najmocniej, jak tylko potrafię. Ligia. Znajdzie pan dla mnie chwilę? Chciałem wysłać depeszę. Oczywiście. Przepraszam, ale czy pan się dobrze czuje? Tak, dziękuję. Nie wygląda pan najlepiej. Dziękuję. Co napisać? Так, вось наш першы выбар. Так, мы можам адразу пачаць надыктоўваць то, што мы хочам напісаць, ці можам... Так. Ты рухацца так не будзеш. Добра, добра. Nie. Proszę napisać... Dotarłem. Bardzo ładne widoki. Ludzie szczerzy od pierwszego wejrzenia. Pozdrawiam, twój ledwo żyw kaleka. Nie chciałem pana urazić. W takim razie proszę to skreślić. Proszę napisać... Dotarłem. Chyba udało mi się go odnaleźć. Mam nadzieję, że mnie przyjmie. Odezwę się, jak tylko będę mógł. Za opłatą? Na koszt odbiorcy. Dodać coś na koniec? Так, вядома, мы пішам да сваей сестры Лігі, і вядома, што мы якраз таки хацім падзякаваць ёй, ці ось нешта прыемнае сказаць, бо яе пісьмо, якое тут мы чулі, было, яе ліст быў вельмі, ну, добры, вельмі прыемны, і мне бы хацелася, чтобы мы у адказ таксама нешта прыемнае напісалі. Proszę dopisać serdeczne uściski, siostro. Rozczulające. Od kogo? Nazywam się Wiktor Szulski. S-Z-U-L-S-K-I. I Wiktor przez W, nie przez V. Ciekawe nazwisko. Dokąd nadać? Warszawa. Rosja. A tu niby Gruzja. To Rosja i tamto Rosja. Wszędzie Rosja. Na każdej mapie. Mapy się zmieniają. Wiem. Nie zwlekajmy już. Słucham? Mówiłem do siebie. Którędy do wsi? Woźnica zabiera pocztę. Może pana podwiezie. Dziękuję. Wariat. Ну, вось так, з якраз такі польскай агучкай ўсё цудоўна працуе, і хачу азначыць, што мне спадабалася гэта польская агучка, таму што некаторы час назад я запускала трэцяга Ведзьміна, і я гуляла з польскай агучкай, і мне не спадабалася. Гэта... Ну, вось... Не хочацца неяк абразіць, але, ну, праўда, гэта была вельмі нецікавая гучка. Зноў жа, я не тое, як шмат пагуляла, таму што ў мяне не ёсць некаторая праблема з гульмамі па Ведзьмару. Я не ведаю, чаму я іх шчыра не люблю. Гэта пры тым, што я памятаю, як... Магчыма, гэта ў мяне траўма такая, бо я памятаю, як выйшла першая гульня. Я пайшла, купіла афіцыйны дыск. Я пачала пампаваць, ну, ставіць гульню, уладковаць. І пад самы канец гульня пераставала працаваць, усё завісала і так далей, і так дыск быў такі вось гэты, і там
ці та ўся партыя такая была. Карацей, якія б я там не мяняла ў гэтай краме, яно нічога не працавала, і магчыма, меня праз гэта. Але ў мяне ўсе купленыя 3 у Гогі ведзьмары, і я не ведаю, тыпу, частка мне чагосьці падабаецца, але само гуляць мне не падабаецца. Хаця, зноў жа, калі глядзець чысці летсплей, і я Гвинт вельмі люблю, але хто его ведае? Карацей, неяк так. Так, мы можам рухацца. У нас такая трошкі ізаметрычная гульня. Вось. Што мы можам? Пачытаць. Так, дарагі Антоні. Так, Константин яму нешта напісаў. Кастусь. Анелка. Ага, вось мы себе збіраем нейкі досвед, тут ходзім. Так, Даянкі. Леў напісаў. Так, зноў жа, як вы бачыце, гульня у нас трошкі мае гістарычны кантэкст, трошкі, бо тут зноў жа шмат чаго навыдумляна. І таму у нас так, Польска пад адной краінай, Сакартвела таксама пад адной, ну, уже тады не краіны, а імперыі, будзем казаць. Мы таксама, карацей, да. Да. Угу. Так, вось якраз такі нам кажуць, што у нас успрыняццё, перакладзем неяк так, што як кожнага таўматурга ёсць такая здольнасць. Успрыманне, можа нават успрыманне лепей будзе. Так, і якраз такі вы можаце бачыць тыя рэчы, якія схаваныя, і нават тое, што хацяць ворагі зрабіць, можам здагадацца. Так, эмоцыі паглядзець, т. І мы гэта робім вельмі проста. О, бачце, мы гэта зрабілі, і нам паказала, куды нам трэба ісці. А яшчэ мы іх можам падслухаць. А не, тут газетка у нас была. Так, ой, бачце, у нас тут у Тыфлісе адбываюцца справы. Адразу наконт графікі скажу, што ў меня тут стаіць сярэдняя і высокая графіка, но але яно вось такое выглядае. Мне падаецца, дэмцы яно таксама так выглядала. Но рухацца стала так неяк усё лепей. Але зноў жа пагляджу, пакручу яшчэ трошкі, што як оно будзе. Так. Ага, wось nasz woźnica. Dzień dobry. Czy istnieje szansa, że jedzie pan do wsi? Dobry, a gdzie mam jechać? Tu nie ma gdzie jeździć, panie. Stacja, wieś, cmentarz, tyle. Wyżej koń nie pojedzie. Interesuje mnie właśnie ta wioska. Jak pan masz tylko powód, żeby tam jechać, to wsiadaj pan. Tak. A w tej wiosce to sami miejscowi mieszkają? A kto inny chciałby na takim zadupiu mieszkać, panie? Ale mi chodzi o to, czy nie ma tu jakiegoś przyjezdnego gościa. A, pan na uzdrawianie przyjechał. To on to żaden gość tu. On tu już siedzi miesiącami, panie. Ludzie udręczone, to i ma kogo uzdrawiać. A gdzie go znajdę? Siedzi w gospodzie pewnie jeszcze. Modli się o tej porze. On to się dużo modli, panie. To co, siadasz pan, czy jak? Ну, можа, ось. Давайте яшчэ просто пабегаем, паглядзім. Калі нічога не будзе, адразу паедзем. Zaczeka pan na mnie chwilę? Chciałem się jeszcze rozejrzeć. No, już teraz to przecież pana tutaj nie zostawię. Dziękuję. Так, Вічек, давай паглядзім трошкі з табой. Можа, мы штосьці яшчэ можам знайсці? Ну, толькі нам паказвае наш... Што мы можам з ім зрабіць? А, гэта проста, што ключнік у нас стаіць. Ага, бачыце, у нас ёсць нябачная сцяна.
Так, зразумела. А дакуль мы там можам дабегчы? Добра. Туды мы кінуцца не можам. Ну ўсё, тады паехалі. Па эрдындындуням, так бы мовіць. Gotowyś pan? Готовы. Так. Będę wdzięczny. Zawsze to będzie miło, do kogo gębę otworzyć. А, гэта такі ў нас заставкі з тыповымі падказкамі. А я-то думаю, гэта, магчыма, нешта такое было. Цікава, цікава. Так, вось у нас надзея на лепшае, пралог. О, Tutaj жанчынка się nie ma курачак. już co rozglądać, to będzie wszystko. Trudno byłoby się tu zgubić. Pan zajdzie do gospody, tam, za tym placykiem, po schodkach. Tam panu powiedzą, gdzie ten kaznodzieja. Albo i o tej porze, to i on sam tam będzie. Dziękuję. Наш журнал якраз таки. Так, нам трэба цудапрацаўніка знайсці, які ў нас знаходзіцца ў карчме. Ага, вось наша падказка у нас тут ёсць з вами. А дзе мяу, дзе мяу? Мяу кажа, я чую. Хто кажа мяу? Бачу курачак. Могу зайсці? А, не, ну тут у нас заблакавана, дарэчы. Дарэчы, мы тут гуляем з вами. О, якраз таки у нас, бачыце, аберэг некаторы зроблены. Ён зроблены у нас літаральна з гаўна і палак. І якраз таки ён павінны так абараніць ад звышнатуральных сіл. Дык вось, што я казала? Тут у Твіттары ўзнікла невялічкая спрэчка. У прынцыпе, калі ёсць спрэчкі, гэта цікава, бо зноў жа людзі выказваюць свае меркаванне, можна цікава шмат чаго даведацца, аргументы іх паслухаць і так далей, і так далей. І вось выйшла меркаванне наконт таго, падаецца, справавы чалавек, справавы яго нік у Твіттары, сказаў пра тое, што не трэба рабіць пераклады гульняў на беларускую. І там ці ён сказаў, потому што я дакладна памятаю, што ён казаў, што гуляе на ангельскай мове, але хтосьці гэта ён ці іншы ўжо чалавек дадаў, што увогуле гуляюць на ангельскай і польскай мовах. І адным з аргументаў, чаму не трэба перакладаць, таму што нейкі не такі пераклад. Там, калі яшчэ пра машыны кажуць, добра. Машынны пераклад так, але ўсё ж такі, калі я ўспамінаю машынны пераклад першага Гарры Поттера праз промпт, які фактычна можа нават не праз промпт зроблены. І я ўспамінаю машынны пераклад Балдурс Гейта, ну, слухайце, розніца ёсць. І вялікая розніца. Так, там не ўсё дакладна, але больш зразумела, чым было раней. Darkest Dungeons, первая частка, дарэчы, таксама мае мод па перакладу. Мы яшчэ тоже, я одну кампанію нейкую я пагуляю, прайду, каб паказаць, як і ўсё гэта працуе. І вось тут зайшла размова пра GTA і пра, господи, дай памяці, пра гэтага самага Сталкера. Вось. І там былі аргументы, што тыя пераклады дрэнныя, таму што гэта Тарашкевіца. Што там, у Сталкера яшчэ тое, што там змянілі спасылкі на расійскую культуру, на самай справе там не тое, каб іх зусім змянілі, там ёсць змены, карацей. І вось гэтага аргумента я не разумею, вось канкрэтна наконт Тарашкевіцы. Магчыма, я вычварэнка, але я ўвогуле лічу, што мы не павінны падзяляць Тарашкевіца і наркамаўка, мы павінны іх аб'яднаць. Таму што у Тарашкевіцы ёсць частка правіл, которые супер лагічныя, якія супер дапамагаюць разумець, як пісаць словы, як іх фанетычна разбіраць, бо фанетычны разбор, уж паверце мне, вельмі часта ў дзяцей выклікае шмат пытанняў. Гэта, мне падаецца, самы складаны разбор для іх. Вось, і частка правіл Тарашкевіцы гэта робяць значней прасцей. І зноў жа Тарашкевіца таксама добра памагае тыя ці іншыя словы правільна вымаўляць.
Вось. І так само у наркамаўкі ёсць шмат лагічных рэчаў, якія мы можам выкарыстоўваць з вами. І трэба браць найлепшае ад абодвух варыянтаў. Або, калі ніхто не хоча гэта змешваць, бо зноў жа гэта цяжкі гэта працэс. Таму рабіць як, прасці Господі, выбачайце, як было ў кантакце, калі вы памятаеце, ВКонтакте, калі выбіраеш мову, там можна было выбіраць беларускую, і яна адразу давала два варыянта: Тарашкевіцу і Наркамах. Так, гэта, зноў жа, гэтым людзям за тое, што яны робяць пераклады гульняў, вядома, ніхто не плаціць, але зноў жа, асабіста я гатова скідваць хоць ты свае невялікія грошыкі, але данаціць гэтым людзям на падтрымку таких перакладаў, каб, напрыклад, было два варыянта. Вось вам Тарашкевіца падабаецца, ставце сабе, вось вам Наркамака падабаецца, ставце сабе. Зноў жа, там яшчэ было пра словаўтварэнне, потому што як дрэнна і так далее. І вось гэта не зусім правільна. Словаўтварэнне тым ці іншым чынам будзе у перакладах, таму што не ўсе словы мы можам перакласці. Таксама вось ёсць Піпі Доўгая панчоха, я вельмі яе люблю. Набыла ўсе 3 кніжкі, якія вось цудоўна ў нас перакладзе. І там, напрыклад, я вельмі люблю, калі перакладчыкі распавядаюць пра сваю працу, і вось гэта, падаецца, Папуры было ўсё ж такі выдавецтва, якое Піпі пераклала, але магу памыляцца, ці Коска, вось не памятаю. І там была нататка ад перакладчыкаў, што вось як называецца віла, на якой жыве Піпі. І на самой справе у гэтага, Астрид Лінгрен прыдумала гэтага слова. Его нават у яе мове не існавала. І трэба было, яна не просто там абрукадабру прыдумала, там яна спалучыла некаторыя словы, атрымалася новае такое спецыфічнае. І вось калі вы памятаеце савецкі пераклад, там фільмы і так далей, там яна, віла курыца. Чаму курыца, незразумела. Палічылі, што гэта смешна, і замест Піпі яна стала Пепі. Падаецца так. Таму што, зноў жа, і пры перакладзе на беларускую мову яны якраз такі таксама ўтварылі слова, як было па падабенству створана Астрид Лінгрен, такім чынам вось новае слово. І новыя словы пры перакладзе ўзнікаюць даволі часта. Гэта нерэдкая з'ява, якая можа быць. Таму я таксама трошкі гэтага не разумею. А як будзе мова развівацца, калі ў нас не будзе новых слов? Неалагізмы, для каго прыдуманыя ў нас ёсць катэгорыя? Карацей, як вы, ў прынцыпе, думаеце? Просто, калі на то пашло, так, там бы яшчэ аргумент, што беларусаў нас мала, то, зразумела, чаму перакладаюць на украінскую мову, а чо на беларускую, калі ў беларусаў у разы менш? І вось я ўвогуле таксама не прымаю гэта як аргумент. Я ўвогуле лічу, можа, гэта не папулёвае меркаванне, што вось гульні, якія робяцца странамі, якія суседзі, вось гэта польская гульня. Так? Тут, зноў жа, чаму б не рабіць на мовы суседзяў? Была б тут польская, вось ангельская для ўсіх, напрыклад, беларуская, украінская, бо побач там яшчэ нейкія, там нямецкую і так далее даецца. Таксама украінская гульня, беларуская гульня, вось у нас ёсць вось прыклады дэмак Lonely Space, там вось, калі ласка, беларуская ёсць, вось беларускую, ангельскую, украінскую, польскую, там літоўскую, можа, добавім то і сё. І такім чынам хай у нас будзе такое сваё кам'юніці стран суседзей, якія вось адну паважаюць, бо, зноў жа, дадаць мову — гэта паказаць сваю павагу. Вось я хачу, каб вы гулялі ў маю гульню, каб вам не было гэта складана. Вось пагуляйце на сваёй роднай мове, калі ласка. Зноў жа, можаце напісаць сюды, калі там штосьці па перакладу не так. І такім чынам, вось гэта таксама паказчык павагі, это таксама спосаб зацікавіць сваім прадуктам. А там ужо выхадзіць за рамкі гэтых краін суседзяў. Вось я вот так лічу. Не ведаю, можа, я тут дурненькая сюжу і так далей. Вось такое у меня меркаванне. Так, у таверну-то мы зойдзем, але у нас тут яшчэ ёсць некаторыя штукі. Так. О, пролетарская некая часопіс у нас тут. Зразумела.
Wie, czy gospoda to tutaj? Ty, putnik, ty z daleka idziesz? Owszem, jestem zmęczony. Ładne buty. Ciepłe? Так, у нас, бачите, ёсць адказы з нейкай эмоцыі. У нас ёсць гонар. Вось якраз таки у нас Ага, позначаны. Ага, давайте пакуль пойдзем па шляху мірнаму. Добра? Jechałem tylko na chwilę. Szukam jednego uzdrowiciela. Musisz wpierw złożyć datek. Na carską armię. Na przykład ciepłe buty. I płaszcz. Płaszcz też mu nie będzie potrzebny, kiedy straci buty. Już z nami. My carskie soldaty. Twarze raczej nie pasują do munduru. Bardziej do złodziei. Chyba nie chce rozmawiać z nami po dobroci. Царские солдаты, конечно, такое собі. Хі-хі, хоха. Так, ось якраз таки у нас почалася бойка. Єй. І нам показується, так, наші ось пункти ждровя. Так, ну зрозуміло, коли їх стане менше, ми перемагаємо. Це ми ведаємо. Ну що, починаємо нашу бойку. Коли що у нас тут був аутосейв, коли я тут... А що ви робите? Ну да ладно. Так, у гэтага 11, фокус 3, здароўкі 11, а у гэтага фокус 2, але здароўкі 15. Пачнем бойку. Так. Хуткая атака 5-6 дамагу дае. Гэта павольная атака, але адразу можна... Ну, давайте рызыкнем. А, мы на кулаках будем биться? Ай! До відзення. Так. Угу. Так. Ага. Кожны скіл мае сваю хуткасць. Больш павольныя маюць больш моцы, але вось якраз таки праз іх можа то, што нас параняць. Раунд. А, гэта паказвае, што вось з намі зрабілі. Давайте тут выкарыстаем хуткі, паглядзім, што будзе. Ось на табе. У нос. А вось цяпер. Пусть ён нас трошки раніць, не страшно. Ха! Перамаглі. Tak. I się ruskie doigrały. Nie doniosą na nas. Wstydu sobie narobią, jak powiedzą komu, że ich taki kaleka sprał. Ну, неяк за калеку было трошки абразліва, я хочу сказаць. Так, але, дарэчы, бачылі, мы атрымалі ачыўку за тое, што мы перамаглі іх за максімум там 6 раундаў было. Добра. І штосьці ў нас з'явілася. А, мы наша дрэва скілоў, але ў нас тут, як бы мовіць, гэта кніжачка тут будзе. Прага. І вось нам кажу, што мы можам свае гэтыя поінты якраз такі вытрачаць на тыя ці іншыя апгрейды. Добренько. У нас с вами ось ёсць сэрца. Яно якраз таки нашою з вами шосцю так. А сэрца у нас ужо одно ёсць. Так, тады можа пойдзем. А што яны кожны з іх дае? Пошлі сюды. А як? А як? Авто? Сюди тільки можна? Тут? А як? На що я повинна натиснуть? Підкажіть, коли ласка. Не розумім. Ну,
Добра. Гэта я магу сябе рухаць. Гэта тут не праблема, гэта я зразумела. Ой-ой. О, гэта наш чалік, мы яго якраз такі нядаўна бачылі. Ну вось я сюды хачу поінт паставіць. Што мне трэба? Ай. Бу-бу-бу, мінус інтэлект, тут ужо поінты стаяць. Так. Вось, што яно нам дае? Угу. 60% на магчымасць падвойнага дамагу. Гэта неблага, гэта вельмі неблага. А фокус, relaxation. О! Ага, угу. Мне вось, дарэчы, Word больш падабаецца. Але у нас тут наш упыр. Упюр. Ну, добра, давайте пойдзем па парадку. Магчыма, там можна... Во, у нас яшчэ ёсць тут скілы, якія можам мы прамацаваць. Так. А, мы нашых... А на што мы паставім? На доўгую атаку ці на каротку? Ну, давайте на гэтую. А як? А куды? Вось так? О, вось так. Круто, круто, круто. Каб з аднаго удару можна было брыньк. Так, у нас тут нічога няма. Да, Вічек, так сабе ты выглядаеш. Уп'юр! Уп'юр у нас пакуль, бачыце, не вельмі даступны. О, мы можам яго пакруціць. Не плашча, коўдра. Вось яго сет атакаў. А што у нас тут? Паглядзім заадно. Угу. Гэта у нас наше заданне. Ага, гэта тое, што мы з вами знаходзілі. О, падказкі, якія у нас з вами тут ёсць. Як выглядае упюр прыгоженька? Пайман? Анёл, які упаў. О, ну прыгожа. А, бачыце, яны адносяцца да розных гэтых самых. Зразумела. Ого, Вічек, але ты выглядаў, канешне, прыгоженька. Да і бацька ў цябе такі. І Лія такая сімпатычная. Вічек, літаральна, хто меў, што Вольга з нас прыгожай жанчыны за 3 дні ператварылася на бомжыху. Дык гэта таксама. А, гэта тое, што мы з вами знаходзілі ўсе нашыя. Ага, так. Угу. Та-та-та, вось нам трошкі гісторыя таго, што адбываецца. Зразумела. Так, што ў нас ёсць? Ліст ад Лігі, нашая кніжка, у нас ёсць грошыкі. Незразумела колькі. Ух ты, у нас ёсць рэвольвер. І у нас ёсць пашпарт. Можам яго пачытаць? Нет. Загранічны паспарт. Віктор Шульскі. Ой, Вічек. Так, гэта у нас тут нічога няма. А вось, дарэчы... А, так! Я ж забылася. Я дзяўчына не такая, я з багатай сям'і. Таму... Вічек. Сонце. Вічек. Вічек, халера. Ну... Добра. Можа, яно ў пралогі мне пакуль не дае яго перапрануць, але вось. Добра, паглядзім. Ну і наша мапа. Усё як павінна быць. Добра. Але я хацела, каб Вічек быў выглядаў дорага-багата. Ой! Grzeczny piesek. На жаль, нам не паказваюць дзень, але мы можам сказаць песыку, што ён грэчны.
Мне шмат не трэба ў гульнях. Дайце мне магчымасць сябачак і коцікаў раскаць, і я буду задаволена. Так, куды нам? Ага, нам калі што сюды, але давайте паглядзім, што ў нас тут і так ёсць. Читаем. Угу. Так, навіны з Єревана. Ого, принц Наполеон, Луї Жозеф Жером, Бонапарт. От зараза, треба поглядіти, які зараз час, бо я... Ну, які годи, типу. Так, здається, ми прийшли. Proszę wybaczyć, czy pan nazywa się Grigori Jefimowicz Rasputin? Wybaczam. Przepraszam, po prostu szukam pana od tak bardzo dawna I spodziewałeś się śmierdzącego prostaka, analfabety, który naciąga chorych ludzi i twierdzi, że rozmawia z samym Bogiem. Już mówiłem, że ci wybaczam. Tak, słyszałem, zwłaszcza w Petersburgu. Słyszałem też o uzdrowieniach, nawet beznadziejnych przypadków, niewytłumaczalnych. A w co ty wierzysz? Ну, я повірю у те, що сам побачу. Jeśli mi pan pomoże, uwierzę we wszystko. I proszę mi uwierzyć, że wszystkiego poza cudem już próbowałem. I znam znaczenie tego słowa. Jestem taumaturg. Skąd przyjechałeś? Ну, давайте скажем правду, чому ні. Jestem z Warszawy, Czyli z Rosji. Polski. Z której Polski? Z tej rosyjskiej, niemieckiej, czy z tej części, która należy do Austrii? Z Warszawy. Masz jakieś imię? Wiktor Szulski. Spotykałem już na swojej drodze ludzi, którzy kłamali mi o swoich problemach, a potem rozpowiadali, że jestem szarlatanem. Бо ти єсть Potem шарлатан. pojawili się kolejni, z widłami i pochodniami, a ja musiałem znosić szykany, plucie w twarz lub ratować się ucieczką, żeby ocalić życie. I teraz ty mówisz, że jesteś czarodziejem z wymyślonej krainy, której nikt nie widział na mapie od ponad 100 lat. Wybacz moje rozbawienie. Jestem przed pierwszą kawą. Wybaczam panu i wciąż proszę o pomoc. Udowodnij, że jesteś taumaturgiem, a wysłucham cię. Ну, давайте. Co pan chce, żebym zrobił? Poznałem kilku takich jak ty, więc wiem, co potraficie. Znajdź w tej gospodzie coś, co należy do mnie i powiedz mi coś, co tylko ja mogę wiedzieć. Muszę najpierw mieć coś pańskiego i osobistego, żeby nauczyć się pańskiego śladu. To taki wzór, po którym rozpoznam pozostałe przedmioty. Powąchaj to. Ми собака. Сраку свою понюхай. Угу, нам дали чотки. І якраз таки, давайте. Слухайте, я тут буду, конечно, смердеть зараз, тому що, коли ведаць гісторыю, то Распутін та яшчэ скаціна. І ніякім цудотворцам ён не быў, ён нажываўся на чужым горы, і ўсё такое. І... Карацей, я не уяўляю, тыпу, добра, мне, я разумею, і бывае часам падабаецца, калі яго там выкарыстоўваць у ніякіх творах, тыпу, вось, гэта зразумела, ўсё ж такі гэта быў даволі яскравая асоба, але я не люблю, калі яго выставляць нейкім добрым чалікам, такім вось дапаможнікам, які такі нешчаслівы, людзі яго гоняць. Выбачайце, гэта ось маё асабістае меркаванне і зноў жа. Я бабка старая. Так, добранька. Угу. Ну, добра. А можа спачатку давайте праверым? Паглядзім, што гэта за дзіўныя чоткі такія.
Dowiedziałeś się już czegoś? No добренько. Wrócę do pana za chwilę. Вибач, Вічик, Nie mogę się doczekać. але со мною ти не за хвилю справишся. Не за хвилинку. О, приколдесы. Так, зразумела. Мы будем знаходзіць з вами некаторыя здагадкі і на выснове іх уже нейкае меркаванне. Та-та-та, я зразумела. Ага, след, як раз таки. Спачатку след у нас незнаёмы, потом знаёмы. Мы пасля гэтага, так, мы 100% ведам, каму ён належыць. То бок, чым часцей мы гэты нейкі след знаходзім з вами, тым часцей мы будзем як гэта сказаць? Пра яго ведаць, разумець і так далей. Окей. Rozejrzyjmy się tu. Так, разглядзімся, давай. Бачце, гэты маленькі глюк. Зноў жа, у гульня вось была праблема, што калі дэмка працавала, яна вельмі цяжка. І гэта было дзіўна, таму што больш цяжкія гульні у меня працавалі лепей, чым гэтая дэмка. Магчыма, тут яшчэ засталося. Зноў жа, гульня абнаўляецца, распрацоўшчыкі намагаюцца штосьці рабіць, бо... А хто распрацоўшчыкі? Распрацоўшчыкі, падаецца, тая ж кампанія, вось, якая рабіла Frostpunk. Вось яны робяць Frostpunk 2, і таму так, трошкі гульня адрозніваецца ад таго, што яны рабілі, таму окей. Так, паглядзім. Ага, вось штосьці мы з вами знайшлі ўжо. Мы знайшлі з вами брудную міску, з якой хтосьці ўжо паеў. След невядомы. Добра, гэта знайшлі. Пакуль што. Вось тут нешта блішчыць. Ёсць. Так. Мы знайшлі з вами нейкія валасы. Добра. Тут нічога. А вось штосьці тут дзесьці блішчыць. Ага, бачу. Kto by pomyślał, że drzemią w nim takie pokłady namiętności? Вось мы знайшлі з вами якраз такі малітвеннік, калі я правільна памятаю, як гэта называецца. Ага. Ага. Що, ўжо ісці до Распуціна? Давайте яшчэ пашукаем. Тут просто так блішчыць? Падаецца так. Ну, лепей усё просто агледзець, бо чаму не, а чаму не? Што нам перашкодзіць? Ну, добра, гульня, калі хочаш, то пайшлі. Zdarov, dziad. Czego się dowiedziałeś, czarodzieju? Cóż, jest pan gorliwym człowiekiem. To przenika wszystkie poziomy pana osobowości. Wiarę, namiętność. Nie bardzo imponujące odkrycie. Jeszcze nie skończyłem. W Petersburgu zostawił pan za sobą jedną bardzo oddaną i bardzo młodą dwórkę. Przynajmniej jedną, mój drogi. Siadaj. Powiedz mi raz jeszcze, dlaczego mnie szukałeś? Ja tak siedzieć? Так. Не будзем пакуль пра гэтую даму, якую ён там пакінуў, пытацца, бо зноў жа. Kilka lat temu podjąłem próbę schwytania dzikiego salutora. Skończyło się to dla mnie utratą kontaktu z moim pierwszym salutorem. Nie mogę przez to rozwijać swoich umiejętności. Wiem, że mój upyr tam jest. Czasem się manifestuje, ale nie czuję już więzi. W zasadzie to z każdym dniem tracę ją coraz bardziej. Jeśli ona zniknie, mój umysł, stracę poczucie rzeczywistości. Popadnę w obłęd. Nie wiem, czy mogę ci pomóc. Так. Пойдзем па шляху гонара, калі скажам, што мы можам яму заплаціць. Ці будзем яго вось упрошваць?
Nie zostało mi wiele godności. Jestem gotów błagać pana o pomoc. To nie będzie konieczne, Wiktorze. Miałem na myśli, że nie wiem, czy jestem w stanie ci pomóc. Mój dar to coś, co dostałem od Boga. Jednym pomogłem, innym nie wiem. Nigdy też nie leczyłem taumaturga. Może wystarczy, jeśli zrobi pan to samo, co innym. Spróbujmy. Wsłuchaj się w mój głos. Jesteś bezpieczny. Jak długo słyszysz mój głos, jesteś bezpieczny. Pozwól mi zajrzeć do swojego umysłu. Pozwól mi spojrzeć twoimi oczyma. Wpuść mnie. Вічик, мне гэта не падабаецца. Gdzie ja jestem? Tak. Rasputin. Nikogo tu nie ma. Знайдзі шлях. Добренько. Куди ми прийшли? Уп'юр! Уп'юр! Куди ти мене кинув? Уп'юр! Muszę się stąd wydostać. Не хвалюйся, Вічик. Я усё контролюю, я тобі допомогу. Уп'юр, стой! Ой. Я усё забываю, что тут нельзя крутить камеры. Co to za dźwięk? Łańcuchy? І сапраўды? Уп'юрже! Ён чуе ланцугі, хтосьці стрыманы. О, мы дайшлі. Ślepcze. Батя. Nigdy nie potrafiłeś pojąć nauki dostrzegania oczywistych rzeczy. Wciąż nic nie widzisz? Czego niby nie widzę? Twoja skaza przesłania ci wzrok. Od zawsze przesłaniała. Duma. Twoja przeklęta duma i poczucie wyższości. To chyba po tobie, ojcze. Przegrasz, głupcze. Zawsze przegrywasz. Przegrywasz nawet z samym sobą. Nie widzisz, ale czy chociaż słyszysz? Jesteś słaby, głupi i ślepy. Słyszysz? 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 Widzę, ojcze. Wyraźnie. Długo będzie jeszcze leżał? Zamieść chciałam. О, ми вже лепей виглядаємо. Вочі не червоні і не патліві. Gdzie Rasputin? Na cmentarzu. Złe mary odpędza i uokojenie ludziom daje. Dobrze się czuje? Tak. Zdecydowanie tak. Zamieść chciałam. Już się zbieram. Dobrze cię zobaczyć. I coś jeszcze. Widziałem go tak jak ciebie teraz. To nie była Zwida. To był Salutor, niespętany paktem. Dziki. A jeśli tak, to znaczy, że we wsi jest ktoś, kto ma skazę, która go przyciąga. Do mnie mówił? Modliłem się. Замість chciałam. У яе есть мэта і немає перашкод. А вось ми з вами якраз таки добренько. Што мы можам зрабіць далей?
Вось гэтая штука, канешне, клёвая. Ну, давайте ёй скарыстаемся, а потым будзем уже гэтае слово з вами. Так. Угу. Уп'юр. Так, что мы можем... Во, что это у нас с вами за такое? Тогда мы сюда это поставим. Так, а можно тебе, мой дорогий... Ну, я бачу пыха, все такое. Уп'юр! Тебе можно теперь переапрануть? Як тебе переапрануть? Выкинуть я гэта не могу. Ну дайте, я хочу, чтобы мой хлопчик был самый модный. О, портрет Распутина з'явився. Мне гэтая так ручка падабаецца. Ну, зноў жа, магчыма, гэта праз пралог. Але, па ідэі, да, павінна вельмі лёгка яго перапранаць. Добра, падумаем. Так, што... нам трэба знайсці чалавека, які таксама вось прыцягвае да сябе ўсіх гэтых салютораў, і потым наша дадатковае, ну, іншае заданне гэта знайсці, пайсці на могілкі і знайсці там Распутина. У нас просто на выще. Давайте. На выход, так на выход. Так, у нас с вами тут и не тое, каб часу засталося. Угу. Так, нам кажуть, что може адзначацца адразу некалькі. Мы можем... больше мы шабачку не можем сказать. Вось, бачыце, наш шлях ідзе ў два бакі. І ми з вами обираємо, куди нам ісці. О, жінчинка. Co my tu mamy? A co my tu mamy? Się gapić będą, ale nikt się nie ruszy. Tylko Wesna przyniesie, Wesna pomoże. A jak coś Wesnie pomóc trzeba, to nikogo nigdy tutaj nie można znaleźć. Nie twoje to nie rusz. Nazjeżdża się jeszcze takich. Tfu. Цяжкі дзень быў увесны. Так. Ага, вось тут нам трэба шукаць. Бачыце, у нас на мапе адзначана. Відавоч... Ну, туды тата я зразумела. Гэта хутчэй усё за могілкі. Калі як у дэмцы, то шлях гэта на могілкі. О, козачку мы не можем полашчыць. Бе-бе-бе. Я хотела б козачку полашчыць. Я люблю козачак. Ага, бачыце? Бе-бе-бе. Бе-бе. О, падалося. А не, во-во, бачу штосьці дзесьці. Może падалося. Czyżbym wyczuwał? Во. Памёрлая гусь. Так, хтосьці з усёй так злосцю. О, забіў бедную птушку. Ага. А ось. Ага, хтосьці насыпаў солі. Так, у многіх народах, як думаю, вы ведаеце, зноў жа, у звышнатуральным тое ж было. Соль абараняе ад нечага дрэннага. Та не хачу я знайсці. Я хачу з гэтым разабрацца. А, гэта я пераключаю такім чынам. Добра, я зразумела. А я сюды ўвайсці не магу, так? Просто паказваю.
уваход. Ну, можа, гэта так нешта паказвае. А, вось я магу з жанчынкай паразмаўляць. Niedoczekanie twoje. Oddalam taki wyrok. No i mówiłem, że tak będzie. A sam chciał do ciebie przychodzić. Pierwszy był do rozsądzania. Ja swoje powiedziałam i zdania nie zmienię. Zabierać się stąd, bo już się gapie złażą. Nie gapie, a świadek. A niech słucha. Bezstronnie podejdzie do tego. Panie, ten tutaj kłamca i złodziej pamiątkę po mojej matce mi ukradł. A ta czarownica mówi, że mam mu jeszcze swoją gęś oddać. Boś mi moją zadusił. A mnie żadne szkiełka po twojej matce potrzebne do niczego nie są. Bo jak żeś gęś zadusił, to wiadomo, żeś ty to zrobił. A że ci Bogdan Wisiorek kradł, to nie udowodniłeś. I gdzie tu sprawiedliwość? У нас ёсць якраз такі спрэчка паміж суседзямі. Może posłuchaj spokojnie słów mądrej kobiety. No, w sumie to... Przepraszam, Bogdan. Ух ты. Мы яго зачаравалі. Właś i mów, po coś przylazł. Цяпер мы можам зайсці ў хату. Зразумела. Жанчынка, мы да вас у госці. Бабчу! Паглядзім, што ў ёй ёсць. Пачытаем. Сумны ліст. Мне нават не хочацца яго неяк перакладаць. Wydaje się pani mieć pewny szacunek we wsi, stąd chciałem zapytać, czy nie pomogłaby mi pani w jednej sprawie. Chłopcze, ja się młodsza nie robię. Mów, zanim zemrę. Ага, я не магу пакуль усе версіі, бо бачыце... Ага. Mam w takim razie nadzieję, że będzie pani jeszcze żyła, kiedy wrócę. Так, мы чагосьці не знайшлі, таму ў нас няма пакуль яшчэ варыянтаў адказу. Добранька. Яшчэ. А можам з Богданом паразмаўляць? Не. Пакуль не можам. Ага. О, гэта... Ага. Богдан выбачай. Значыць, ён сапраўды забіў тую гуску. О! Штосьці у нас тут блішczyć. Czyżbym wyczuwał? Nie, to jeszcze nie to. Так, якуйсьці скрыню дубовую з вами знайшлі. Ну, не дубовую, драўляную. А цікава... Не, так таксама не павернеш. Дзесьці там штосьці у нас ёсць. Так, можам сюды зайсці, але вось я штосьці тут бачу дзесьці. Вот тут. Ага. Так, у нас мы тут знайшлі з вами камалкі пабітыя посуду. Зноў жа, хтосьці разбіў са злосцю і фрустрацыяй. Так. А вось яшчэ штосьці знайшлі? Зламаная сякера. Але не належыць весне.
Ага. Так. Мы робім выснову, што ў гэтай хаце жывуць людзі, якія, на жаль, так дрэнна жывуць. Не, сюды я не магу забегчы. А гэта мяне верне на плошчу, так? Так, туды я не магу. Ну што, пойдзем да весны? Так. І сюды я таксама не магу прайсці. Добранька, пайшлі да wesny. Chciałem porozmawiać. Pani Wesno, proszę otworzyć. Proszę stąd odejść. Nie zapraszaliśmy żadnych gości. Mówię, idź stąd, bo ludzi zawołam! Pomocy! Pomocy! Ludzie, ratunku! Jaj. Czego tu, przybłędo? Nie szukam kłopotów. Chciałem tylko porozmawiać. Już my z tobą pogadamy. Шо, пацаны, бойка? Ну, пайшлі. Засейвіцца забыла. Так, страга, моцная атака і фокус. Угу. Добра, калі яны не сфокусаваныя, яны... Фокус 1 і фокус 1, добра. Ну, давайте пачнем з фокуса. Не ведаю. Так, фокус мы яго прыбралі. І цяпер мы можам моцна яго ляснуць. Во. На 14 ляснули. Один. Ёлки-палки. Вот то холера. Хіліцца нам просто пакуль не трэба. Угу. Ажно 2 атрымала адшывкі? А за што? Diabli cię nadali. А, я Można перамагла. tak powiedzieć. Zgoda. Я перамагла. Я атрымала адшыўку за то, што я перамагла без дамага. Так, ну паспрабуем яшчэ раз з Веснай паразмаўляць. Chciałem porozmawiać. Pani Wesno, proszę otworzyć. Proszę stąd odejść. Nie zapraszaliśmy żadnych gości. Proszę stąd odejść. Proszę, proszę. Штосьці здарылася. А, тады мы пойдзем да той бабулі. Так, у пыжа. Мы штосьці ў цябе можам прамацаваць? Та не, падаецца. У п'юра не цягнем. Так, што я хацела? Давайте вось гэта паспрабуем. Гэта звязана якраз з фокусам. Ось. Угу. Ну, можливо, давайте сюди паспрабуем. Цікаво, я не ведаю, ці можна тут іх будзе пераназначыць, але ды ладно. Так, тут у нас нічога з вами немає. Это уп'юр. Та дай! Як тебе перапнурнуть, зараза? А ты не показываешь мне, так? Разумела. Так, ну, пойдем до бабулечки. Бабчу!
Та-та-та-та-та-та. Так, може тепер у нас з'являться нові варіанти? Порозмовляємо Jak з się ним. tak będzie kręcił, to kołowrotu we łbie dostanie. Яка він агресивна. Ага, ми не можемо з нею розмовляти, бачите? Ха? Dużo ludzi korzysta z twoich mądrości. Przesądni są i strachliwi z tego, co zdołałem się dowiedzieć. Łatwo takimi kierować, prawda? Przyganiał kocioł. Oto, to możesz i tego strojnego, brodatego szarlatana pytać, chłopcze. Kto tu na kim żeruje? Tfu! A tu ludzie wierzące i owszem, ale i licho we wsi. Prawdziwe. Czy to licho, o którym mówisz, to nie człowiek? Słyszałam jego wycie. To nic ludzkiego nie było. Tu jedno licho prześladuje ludzi i odzywa się co jakiś czas. Tragedie go przyciągają i myśli nieczyste. My go tutaj wołamy Bukawacz. Ale pewnie gdzie indziej mówią na niego inaczej. Licho to licho. Dręczy człowieka i obraca jego słabość przeciw niemu. A jakbym ci powiedział, że mogę się go pozbyć? To bym powiedziała, że uwierzę jak zobaczę i zapytałabym, jak jeszcze mogę ci pomóc. Покуль ніяк, тому що ми, бачите, нічого ще не знайшли. Mam w takim razie nadzieję, że będzie pani jeszcze żyła, kiedy wrócę. Так. А у яе ми больш нічого паглядзець не можам, так? Ну, пайшлі на выхад. Што мы тут знойдзем? Выйсце. Угу. Ну, у нас цягне сюды. Ну, давай пойдзем сюды. Ну, але гэта ты едзеш... Хоча ехаць на могілкі з гэтым самым. З Распутиным. Распутиным. Распутин. Один чорт. Ні? Так, ви бачите, два шляхи показує туди і сюди. Ага. Туди і сюди. А тут нічого у нас нема, так? Добре, що нам... Не, пакуль... Усё ж таки хочу разобрацца з гэтай справай. Тут дзешце штосьці не тое. А дзе і што? А я зайти сюды не магу, так? Скочыць таксама мы не умеем. Можем, конечно, поехать на могилки, а потом уже разбираться, что там, где и як там. Але я не люблю скончивать справы, коли яны... Ой, кидать справы, покуль яны не сконченыя. Нет, тут ничего нема. Нам паказвае на вось гэтую область, калі верыць гэтай мапе. Ну, гэта, магчыма, бабульку яна нам паказвае, але мы не можам у яе пра нешта запытаць, бо мы яшчэ не знайшлі ніякіх падказак. Гэта мы знайшлі. Можа, дакладней? Я 100% сюды не магу зайсці, так? Ага. Падаецца, ўсё, што я магла, я знайшла. Ну, трэці раз паспрабуем.
Chciałem porozmawiać. Pani Wesno, proszę otworzyć. Proszę stąd odejść. Nie zapraszaliśmy żadnych gości. Proszę stąd odejść. Proszę, proszę. Не пускає нас. Ну, тоді поїхали на могилки. Що яще робити нам? Правильно, правильно. Так, rozmawiałem z naszym kierowcą. Przepraszam. Potrzebuję dostać się na tutejszy cmentarz. Zawiezie mnie pan? Dopiero co wróciłem rano z pocztą. Nie będę koni znowu gnał na złamanie karku. Jeszcze na cmentarz. Stamtąd nikt panu nie ucieknie. O, a koń ledwo zipie. Ha, zobacz pan. Mhm. Tak. Mhm. Jeszcze do pana wrócę. Так, маніпуляції можемо якраз таки робити, дякуючи УПРО. А як? Ми знайшли рідльовку. Цудовно. І щось тут ще можемо знайти. Ага. І якраз таки тканіну, якою він витирає своїх лошадок. Ага, тепер ми знайшли різні штучки. Тепер ми можемо знайти. Nigdzie teraz nie jadę. Угу. Może zmieni pan zdanie i podrzuci mnie jednak na cmentarz. No, z drugiej strony, tutaj nie dzieje się w zasadzie wiele więcej jak na cmentarzu. A przecież i tak miał się konik wybiegać, więc wsiadaj pan. Поедем на могилки. Угу. Гэта каб вярнуцца туды, але пакуль пойдзем з вами на... А вось распуцім. Żyjesz? Czy to znaczy, że pomogłem taumaturgu? Ну, подякуємо, ми ветливі люди. Nie mam nawet słów, żeby powiedzieć, jak bardzo jestem wdzięczny za to, co pan dla mnie zrobił. Nie czułem się tak od lat. Cieszę się, że pomogłem. A що тут у вас? Kiedy mi powiedziano, że jest pan na cmentarzu, byłem pewien, że zobaczę, jak wskrzesza pan zmarłych. Jeszcze nie. Dzisiaj tylko modlę się o spokój duszy Wasilija. Cała wioska cierpi po jego stracie. Był tu starostą. On przeklął to miejsce. Z jego śmiercią mrok i fatum zawisły nad wioską. Sam widzisz, każda krzywda ma u nich swoje wytłumaczenie w gusłach. Wierzą, że po śmierci Wasilija wieś opętała jakaś wyjąca nocami poczwara, czy inny jawiec. Угу. Гэта якраз таки тое, што датычыцца нашай справы, ось того, што мы шукаем з вами. Co takiego się zmieniło we wsi po śmierci starosty? Wszystko źle, panie. Wszystko na głowie postawało. Ludzie jak się kłócili, tak teraz drą koty, aż sztachety w ruch idą. Baby cierpliwości do dzieci nie mają. Chłopy do bab,
A sąsiad do sąsiada. Słowo każde obraźliwe może się wydawać i afront od razu gotowy. Awantura. Takie tragedie jak śmierć Wasylija odciskają piętno na wszystkich. Musi minąć czas, żeby się z tym pogodzili. To nie musi znaczyć, że mroczne siły opętały to miejsce. Та як тобі сказати? Jak umarł ten starosta? Pożar był, panie. Płomienie pod niebo strzelały, a on płonął i przeklinał, klątwy rzucał. I rzucił. Zgliszcza po tym wszystkim to przeklęte miejsce. Złą ziemię licho przejęło. Nie zachęcaj jej. Jak zacznie, to nie można jej zatrzymać. To też może być działanie Salutora. Co masz na myśli? Ну, Kiedy mnie uzdrawiałeś, miałem sen. Marę. Ale na granicy tego snu i jawy wydawało mi się, że widziałem Salutora. To on może mieć wpływ na mieszkańców wioski i wyć po nocach. To dobrzy ludzie, ale małolotni, Wiktorze. Obawiam się, że może chodzić im o pociąg. Szeptucha mówiła, że to licho to Bukawacz. Czy ten stwór, który was nawiedza, dzwoni łańcuchami, wije się i szczerzy pysk wypełniony ostrymi zębiskami? Bukawacz! Gdzie mieszkał ten starosta? Pokażę ci. Ага. Dajmy odpocząć duszy Wasylija na dzisiaj. Amen. Так. Угу. Треба погуглить, що таке Букавач, бо гучить цікаво. Так, это нам отсюль треба ісці, але давайте наконец. Бачите, штосьці тут ёсць. Ёсць, знайшлі. Ага. Так, ён памёр усяго год назад, але яго ж могілкі былі разбураныя. Ну, могілка. Пардон. Цікава, што мы яшчэ тут можам знайсці з вами? Прайсці туды мы не можам, у нас зноў небачныя сцены. Зноў жа, нічога не маю супраць небачных сцен, гэта старая механіка гульні, зразумела, што не ўсе гульні могуць быць як там у адкрытым свеце, але галоўнае проста не заяўляць, што ваша гульня ў адкрытым свеце, а потым у вас небачныя сцены. Так, сайд-ноут. Поехалі. Так, паехаў куды... Ага, гэта мы... А мы можам у вёску паехаць, а можам сюды паехаць. Давайте спачатку хату агледзім, а потым уже вернемся на вёску, пагаварым з той шаптухай мясцовай, і, магчыма, у нас якраз таки будуць новыя варыянты нашай размовы, і такім чынам, вось, мы нешта зможам з ёй даведацца. Але гэта ўсё мы з вами будзем рабіць у наступнай серыі, таму што ў нас уже ўсё, час скончыўся, і пакуль што мне цікава. Дэмка, у прынцыпе, была вельмі зацягальная тут. Ага. А вось поўная гульня, яна вось ідзе цікава. Спадзяюся, вам таксама спадабаецца. Зноў жа, пакуль супакойная такая гульня. Таксама такая трошкі стратэгічная. Ось. Не экшен, уж выбачайце, але вось на экшен у нас будуць аўторкі. Яшчэ у нас некалькі серый будзе Baldur's Gate, і я якраз таки перайду да Resident Evil 2 ремейк, як і абяцала. А ў суботу, вось, я спадзяюся, што ўжо гэтую суботу у нас будзе маленькая міс няўдала. Як заўсёды, хочу вам падзякаваць за тое, што вы слухаеце, за то, што вы каментуеце, ставіце падабайкі ці антипадабайкі. Усё, як вам чуецца. Так, выбачаюсь, у меня тут штосьці гарыць. А, вось па Букавача у нас з'явілася даведка. Угу. Так. Тады закроем. Ось, не забывайце, што вы заўсёды сваё меркаванне можете мне выказаць. Я да ўсяго прыслухоўваюся, я ўсё абавязкова чытаю. Не заўсёды магу адказаць, але тым не менш. І, як заўжды, я вельмі вам удзячная. Уже ў які раз кажу.
Але так. Я просто радуюся, што мой маленькі канал камусьці падабаецца, што хтосьці это глядзіць сам, можа, сваім дзеткам паказвае. Ці нават знаёмым так далей. Вось. Меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!